Хутчэй за ўсё, што гэты касцёл у 1430-е гады будуецца пры фінансаванні Андрея Немировича, то есть сына Яна Няміры. Цікава, што в дакументах его сустракаецца імя Андрейка таксама, то есть это абсолютно афіцыйна. Вы знаете, у наших магнатаў в 15 стагоддзі была такая мода, такі карыстаць, ну, уменьшительные імёны. Ну, вот, напрыклад, Александр Владимирович, внук князя Альгерда, заснавальнік цэлай дынастыі князёў Алелькавічаў, гэта слуцкіх князёў. Ён называўся, што ён Александр, але карыстаў імя форму Алелька. То есть зараз бы мы называлі Александра Алесь, напрыклад, по-беларуску, а тады быў Алелька. Вот это адтуль пашло род Алелькавіча. То зараз вот этот Андрей Немирович, ён Андрейка быў таксама. І вы знаете, таксама быў відны палітык. Па-першае, калі памірае вялікі князь літоўскі Вітаўт у 1430 годзе, пачынаецца вайна з палякамі за Валынь і за Падолю. І вот падчас вот этой баявых дзеянняў ён, напрыклад, быў паслом да польского лагеря. То есть ён вёл переговоры, і плюс еще таксама ён удзельнічаў у зборы сродкаў на выкуп палонных літвінаў, которые были взяты в полон поляками падчас вот этой самой военной кампании. Это раз. А по-другое, пасля смерти Вітаўта пачынаецца ж грамадзянская вайна в Вялікім княстве Літоўскім. То есть, с одного боку, вялікім князем літоўскім пасля смерти Вітаўта становіцца Свідрыгайла. Гэта прадстаўнік праваслаўнай партыі, і его падтрымлівалі жыхары, ну, усходняй часткі і поўдня Валыні, Падолі, Киевщины. А его конкурентом был Жигимонт, ці Сигизмунд Кейстутович, это молодший брат Витовта. И его бачылі палякі как бы на троне Великого княства Літоўскага. Гэтая грамадзянская вайна ішла каля 5 гадоў, якраз у 1430 гады, і таким переломной битвой становится 1 верасня 1435 года, это битва под Вилькомиром на территории сучаснай Літоўскай Рэспублікі. І там войскі Жыгімонта Кейстутавіча разграмілі войскі Свідрыгайла. І пасля гэтага як бы уже Свідрыгайла пайшоў на спад, а Жыгімонт, ясна, што ён уже становится фаворитом. І вось Андрей, Андрейка Немирович, ён прымаў удзел у переговорах с поляками 1435-36 года, где уже как бы уже выставлялись уклады, как бы умовы, переговоры наконт того, что все ж таки Жыгімонт Кейстутович будзе наступным правителем Великого княства Літоўскага. Цікавы момант. У сярэдзіне 16 стагоддзя Уселюб і гэтая святыня належаць да Станіслава Давойны, полацкага воеводу, то есть старшыні полацкага облвыканкама, мы б зараз с вами сказали. Кто ён быў такі і чым ён адзначыўся? Ён адзначыўся ў тым, што бездарна правёў абарону Полацка падчас Лівонскай вайны, абароны ад войскаў Ивана Грозного, Ивана Жахлівага, зимой 1563 года. За 2 тыдні город Полоцк Иваном Грозным быў взяты, а сам Давойна і яго жонка былі закаваны ў кайданкі і адпраўлены ў Москву. 4 гады яны былі в палоне, пазней іх выкупілі, і ён вярнуўся на радзіму. Так вось, калі ён памірае ў 1573 годзе, то і Уселюб, і гэты касцёл яны пераходзяць у рукі легендарного магната нашай гісторыі Мікалая Радзівіла Рудога. Чаму Рудога? Потому что у него борода была рудого. У него двоюродного брата звали Миколай Радзівіл Чорны, то была борода чорная. Дык вось, Мікалай Радзівіл Руды, і он сам быў кальвіністам, пратэстантам, і ў сваіх маёнтках ён касцёлы перадае кальвінісцкай царкве. Таму з 1573 года у гэтай святыні уже становіцца кальвінісцкім зборам. І такая сітуацыя была до 1642 года. В 1642 годзе святыню вярнулі католікам і перасвяцілі яго ў гонар святого Казіміра. Хайдземце ўнутр, паглядзім. Итак, мы знаходзімся ўнутры касцёла. Зразумела, што тыя інтэр'еры 15 стагоддзя і тыя сцены, тая цэгла адкрытая, это все уже знаходзіцца под слоем штукатуркі. Тут зроблены ремонт, адноўлены алтары, хоры і нават тое занедбальства, которое еще было за савецкім часам, фактычна ад яго ўжо і не мае следу. Але тым не менш на некаторыя моманты хацеў бы звярнуць вашу увагу. Гэтая святыня названая ў гонар святого Казіміра. І вось мы з вами стаім перад алтарём святого Казіміра. Ну, трошки нагадаю, хто ён быў такі. Ён быў увогуле внукам Ягайлы, караля польскага і вялікага князя літоўскага. І ён быў сынам Казіміра Ягайлавіча, таксама на монарха, который быў польскім каралём і вялікім князем літоўскім. То есть ён быў прадстаўніком рода Ягайлавічаў, Ягелонаў, і ён мусіў быць наследнікам престола. Але так атрымалася, што у 25 гадоў ён захварэў на туберкулёз, на сухоты, і в 1484 годзе ва ўзросце 25 гадоў ён памірае в Гродні, а быў пазней пахаваны ў Вільню, кафедральным саборы касцёла святого Станіслава. Там да этой пары ёсць крыпта бакавая, і там ёсць гроб. святога Казіміра. І так атрымалася, што людзі пачалі, ну, прыходзілі да яго, прыходзілі да этой труны, яны маліліся над ёй і пачалі атрымоўваць ласкі, былі исцеления, былі нейкія рашэнні праблемаў. І, карацей, паступова гэты набор, так сказать, этих сведчанняў, ён павялічваецца. В конце концов был процесс беатификации, то есть признание его святым, і ў 1602 годзе ён быў прызнаны святым каталіцкай царквы, а з 1613 года ён пачынае лічыцца апекуном Вялікага Княства Літоўскага. На сённяшні момант, дарэчы, культ святого Казіміра у каталіцкай царкве, ён аднаўляецца, асабліва моцна ён ёсць у нашых суседзяў, у Літоўскай Рэспублікі. Кожнага года 6 сакавіка, это на дзень святого Казіміра, там адбываецца свята, которое называется Казюкі, ці па-літоўску Казюкасы, то есть как бы одно из таких цэнтральных святаў Вільні. Вот якраз оно вядзецца з той пары, як Казімір становится патронам Вялікага Княства Літоўскага. Тут есть некалькі цікавых абразоў. Вось, напрыклад, это ёсць образ Маці Божай Чэнстахоўскай, галоўная святыня польскіх каталікоў. Ну, зразумела, копія. А вось яшчэ это ёсць образ Фаўстыны Кавальскай, монахіні, которая жыла ў 1930 гады у Вільні. Падчас малітвы ёй было видение, она убачыла Ісуса. І пазней яна от з этого видения попросила мастака, каб той намаляваў гэты образ. І вось мастак намаляваў Ісуса, которого з грудзі ідуць два промня. Один чырвоны і другі белы, сімвал крыві, праліты за нас, і сімвал святла і надзеі, который Господ дае. Ён намаляў гэты образ, і на сённяшні момант гэты образ, образ милосердия Божия, з'яўляецца адным з самых шанаваных у Вільні, наравне с образом Маці Божай Астрабрамскай. Ну и, конечно, одно из самых колоритных мест костела – это лестница святого Казимира. Подъем на вежу 34 метры вышынёй, 89 приступок. Тут можем пабачыць старую кладку, цэгла 15 стагоддзя. Таксама тут, відаць, старая лесвіца 1430-х годов. Працягваем пад'ём по гэтай во лесвіцы. І тут таксама своеасаблівая экспазіцыя, звязана са святым Казімірам. Вось каралевіч Казімір раздае міластыню беднякам. Вось тут на сценах ёсць калекцыя крыжоў. Паварочым галаву, а тут касцельны звон. А гэта рэпрадукцыя самой вядомай працы, на которой показаны святы Казімір. Ось там уверсе слева белый орел, герб Польшчы, справа пагоня, герб Вялікага Княства Літоўскага. Цікава, што показаны ў тры рукі. Дзякуй Богу, падняўшыся на самы верх, 89 прыступак пераадоленыя. І, як бачым, тут таксама своеасаблівая экспазіцыя і прыгожыя віды на ўселюб. Але, конечно, самае цікавае, што ёсць тут ва ўселюбе, гэта не абразы, гэта не гэтыя сцены, а гэта людзі, которые тут ствараюць хрысціянскі турыстычны цэнтр. Хадземце знаёміцца. 8 гадоў таму сюды прыехал ксёндз Віталій Цыбульскі. Ну, и знаете, Уселюб — это такая вёска, где католиков может быть меншая частка, большасць как бы это православные жыхары. І калі он хадзіў па хатах знаёміцца, то шмат хто казаў: «Знаешь, ксёндз, католики ў тым баку жывуць. То есть тут мы, как бы, у нас сваё жыццё, свая парафія, свой приход». Ну и вы знаете, как бы, может быть, нехта засел бы в своем мирку, сваёй рэальнасці і паступова тут бы был, да? Но але як бы вырашылі пайсці другім, пайшлі іншым крокам. Тут уже 8 гадоў ствараецца такі вот как бы хрысціянскі цэнтр, куды могуць людзі прыехаць, паслухаць гісторыя самага старога касцёла Беларусі, могуць паглядзець прыгожую тэрыторыю вакол і могуць просто як бы, ну, знаете, адпачыць, так сказать, ад той мітусні, ад того руху, движа, который есть в вялікіх гарадах, просто, так сказать, дакрануцца да нечего спрадвечного и важного. Ну, чем уникально это место, это прежде всего этой древней святыней, дух этого места и, конечно же, наполнение сквозь века, которые мы здесь ощущаем. Каждый, кто приезжает, действительно ощущает себя. Любой человек может приехать и здесь найти мир, покой, возможность тоже поделиться своей жизнью. Всем, чем мы можем, мы поддержим, поможем. И каждый человек, который здесь пытает, не случайно, и в том числе и я, поэтому я думаю, что мы друг для друга можем быть рукой помощи.